Да іншых навін: другі хлеб пачалі прыбіраць у Шклоўскім раёне. Адкрытае акцыянернае таварыства «Эксперыментальная база Спартак» распачала ўборку гэтай важнай сельгаскультуры ў канцы жніўня. За ходам яе паназірала і наша здымачная група. Поле паблізу вёскі Фашчаўка. Тут поўным ходам ідзе ўборка усімі любімага «Брызу». У гэтым годзе эксперыментальная база «Спартак» высадзіла бульбу на плошчы 350 гектараў. На сённяшні дзень ураджайнасць яе склала парадку 570 цэнтнераў з гектара. Ураджай радуе. Бульба, што гаворыцца, адна ў адну. На ўборцы задзейнічаны два бульбаўборачных экіпажа і шэсць машын на адвозцы. Мікалай Пашценны ўжо 40 гадоў працуе вадзіцелем, прычым чвэрць стагоддзя, 25 гадоў свайго жыцця ён аддаў працы ў гэтай гаспадарцы. А почему вот выбрали профессию все-таки водителя? Ну, такая была детская мечта, так сказать. А откуда она появилась? Может быть, отец был или кто-то из Нет, ну просто там к отцу приезжали водители. Ну, я с ними катался. Вот и все. Уже не першую уборачную сустракаем на поле механізатара Сяргея Кандратьева, які на трактары МТЗ-952 з капалкай «Палессе» разам са сваім памочнікам Віктарам Рыянтовічам актыўна вядзе ўборку другога хлеба. Ну, картошка хорошая уродилась. Ну, погода не мешает. Копаем. Помощник Рентович Виктор Станиславович. Нужно один с одним быть как одно целое. Один одного понимать Ну, скажите, в работе. Сколько вы уже работаете на уборке картофеля? Первый год, вы нам сказали? Ну вот первый год, а так раньше работал тоже на уборке картофеля. Ну я и садил в том году, в этом году садил, и в этом году копаю. А ў бульбасховішчы актыўна вядзецца сартаванне, складаванне і расфасоўка бульбы ў сеткі для рэалізацыі насельніцтву. Працуе ў сховішчы брыгада з 10 чалавек. На дадзены момант тут засыпана 640 тонн буйной бульбы. Роўнымі радамі чакаюць сваіх пакупнікоў 17 тонн гатунку «Маніфест» і 26 тонн «Брыз». Вообще у нас 12 секций. Две из них мы сделали контейнерную, 10 секций засыпается картофелем. То есть в одну секцию влазит, если крупная картофеля, где-то 700 тонн. Мелкого, ну, где-то 400 тонн. Какой картофель у вас? Сорта каких картофелей у вас? Значит, у нас «Бриз», «Вектра» и «Янка». «Манифест» попробовали, сейчас размножаем, ну, как бы больше уже. Есть супер элита, просто элита «Манифест». И в этом году решили на продажу «Манифест». Крупный, хороший картофель. Вот Какой картофель пользуется самым большим спросом? «Бриз» самым большим спросом, вот который сейчас вы видите, идет по ленте. Плануюць у гаспадарцы завяршыць уборку бульбы да сярэдзіны кастрычніка.